яна засталася ў гісторыі як лекарка славутая, як мемуарыстка, нават і асветніца, вывучыла некалькі моваў. Турецкую, нямецкую вывучыла мову. Была лекаркай пры двары Анны Іанаўны, султана і яго сесцёр, і магла лекаваць гэтых жанчын, што былі ў султанаў в гареме. Ну і цяпер наша другая гераіня, лёс якой таксама звязаны з лёсам Францішкі Уршулі. Ну гэта ўжо сучасны партрэт, на жаль, аўтэнтычных такіх выяў Саламеі Русецкай Пельштыновай не захавалася. Ну, от хайна пабудзе. Вот. І пагаворым пра яе, пра гэтую таксама выдатную для свайго часу жанчыну. Яна засталася ў гісторыі як лекарка славутая, як мемуарыстка, ну, можна сказаць, нават і асветніца, таму што яна свае медычныя веды імкнулася як бы трансляваць там для сучаснікаў. Нарадзілася яна на Наваградчыне. Адна з першых публікацый, калі вярталася гэта імя ў нашу гістарычную памяць, належыць Адаму Мальдзісу, славутаму нашаму навукоўцу, літаратуразнаўцу, гісторыку культуры. Яна называлася Адысея, як мне памятаецца, Адысея Наваградскай лекаркі. Значыць, на сапраўды нарадзілася Саламея, Рэгіна ў яе другое імя было. Ну, это традыцыя тых часоў, як вы бачыце, Францішка Уршуля, і Саламея Рэгіна, ну і у мужчын таксама былі падвойныя, часам патройныя імёны, калі гэта былі княцкія роды, там славутыя. Нарадзілася яна на Наваградчыне у 1718 годзе. Ну, такая старэйшая крыху сучасніца, да, Францішкі Уршулі, тая ў 1705 нарадзілася. Піша яна пра месца свайго нараджэння так. У маладым маім веку выдалі мяне бацькі, Яўхім Русецкі, замуж з Літвы, з Наваградскага ваяводства за доктара Якуба Гальпера, з якім у той жа год я паехала, Стамбула мы паехалі. І мы не ведаем, атрымала яна нават хаця б такую пачатковую адукацыю ці не, але яна самаадукацыі дасягнула вельмі вялікіх поспехаў. Вельмі лёгка ў Стамбуле вывучыла некалькі моваў. Турецкую вывучыла, нямецкую вывучыла мову, расейскую вывучыла. І яна як бы вучылася у свайго мужа, наглядала за ягонай практыкай. І потым у яе з'явіўся яшчэ адзін настаўнік, нейкі турак з Вавілона. Нейкі італьянец, якога яна сустрэла таксама ў Стамбуле, навучыў яе, папазней яна з ім сустрэлася, ўжо навучыў яе, як пісаць на лацінскай мове рэцэпты, нейкія медычныя даведнікі ёй падараваў. Ну і муж яе неўзабаве памёр. Яны тады ўжо Стамбул пакінулі, былі ў Босніі. Яна атрымала ў спадчыну даволі значныя сродкі. Ну і характар у яе быў такі, што бясконца яе цягнула у прыгоды, у падарожжы. Дарэчы, потым у яе сваіх мемуарах яна напісала, што з маладосці любіла страляць, заўсёды ў дарозе ў калясцы мела пісталеты і стрэльбы. І яна ўжо як удава вандруе далей па дарогах Европы. Гэтыя сродкі, што засталіся ад мужа, траціць на выкуп палонных хрысціян і на розныя іншыя справы міласэрнасці. Ну, мы памятаем, што тады значная частка Европы была у залежнасці ад Турцыі, ці ўвогуле часткай была Асманскай імперіі. Ну і дарогі гэтыя прыводзяць Саламею у Нясвіж.
прыводзяць у Нясвіж, і там яна робіцца на нейкі час прыдворнай лекаркай у князя Рыбанькі, Радзівіла Рыбанькі і у Францішкі Урсулі. Можна сабе ўявіць іх вот гутаркі, дыалогі, яе ўспаміны пра это еўрапейскія дарогі, пра прыгоды у Стамбуле там і в іншых месцах, бо яна і ў Вене практыкавала, і скажем, князя Ракацы лекавала, які быў трансільванскага князя, які быў тады галоўным прэтэндэнтам на венгерскі трон. Як бы магла яна застацца там у Нясвіжы і мець спакойнае жыццё, але яе цягнула далей у дарогу, і паехала яна ў Петербург. З Нясвіжа паехала ў Петербург. Вот, была лекаркай при дворе Анны Иоанновны, вот, расійскай імператрыцы ў той час, да якой была, ну, вельмі блізкая, відаць, за свае заслугі, і імператрыца я называла мой дружок, як вот захаваліся пра гэта звесткі. Ну, але і ў Петербурзе яна не затрымалася. Як яна потым пісала, накупляла сабе аксаміту, залатых галуноў, залатых кампанак, атрымала 1000 рублёў з казны ад Анны Іоанновны за свае заслугі, мноства сувояў тканін, 20 вялікіх і столькі малых срэбных кубкаў, тузен сурвет з царскімі гербамі, і паехала дадому. Зноў трапіла ў Нясвіж. Вось, але на той час яна ўжо была замужам за адным з выкупленых ёй з палону аўстрыйскіх афіцэраў, а менавіта замужам за Юзефам Фортунатам де Пельштынам. Яе вот другое прозвішча Пельштынова, да, пад якім яна потым і напісала свае ўспаміны. І вот тут у Нясвіжы яна даведалася, ну, яна там без мужа была в Петербурзе, а ён недзе тут займаўся сваімі справамі. Што былі за гэтыя справы? Прогуляў некалькі тысяч злотых, зламаў шлюбную веру, і яна ўсё-такі вырашыла знайсці мужавых сваякоў, спагнаць з іх грошы, вот, заплачаныя за выкуп гэтага свайго мужа. Вот это 300 было дукатов. Ну и добралася до Вены, там я нарадзіўся сын. Вот, и там у яе, значыць, зноў нейкая, ну, у душы абудзілася пачуццё да мужа, і она вырашыла яму дараваць, і як яна потым пісала ў спамінах, купіла яму дарагое адзенне. Вот. Ну, а ён падгаварыў слугу падсыпаць атруты, саламеі, вот, чорнай неўдзячнасцю адплаціў. Тым не менш, да мужа пасадзілі ў турму, але яна прасіла Міхала Радзівіла Рыбаньку, каб ён вызваліў ўсё-ткі мужа з турмы, і той прыслухаўся. У іх адбылося таксама зноў некалькі тыдняў такого бесхмарнага сямейнага шчасця. Але потым ўсё-ткі яна вырашыла канчаткова з мужам развесціся. Вот. І вот што яна зноў піша. Ну, авантурніца, бачыце. Пільштын дагнаў яе ў Львове і зноў пачаў свае авантуры. Я ўцекла з экіпажа, пайшла ў касцёл, з касцёла ў кляштар матак бернардынак, а муж мой каханы цапнуў з экіпажа мой куфар з сукенкамі, з грашыма і з усім астатнім. Вот. А потым фурыі сваркі чыніў з тымі паннамі бернардынкамі. Ну і нарэшце яна парвала адносіны з Пільштынам і выправілася зноў у Турэччыну. Але па дарозе, як яна піша, развітаўшыся з другім мужам і вырашыўшы далей жыць у сепарацыі,
Тым не менш прыняла заліцанне новая каханка, маладзейшая за мяне на 7 гадоў, які аказаўся не лепшым за Пельштына. Жыў на ўсім гатовым, Саламея купляла яму кантусы, жупаны, піса, добрыя паясы, шаблі, пісталеты і коней. Вот. А ён піў, і толькі той талент меў, што меў вялікую цярплівасць. Пасля яшчэ некалькіх авантур трэці раз накіравалася Саламея Регіна у Стамбул і стала там урэшце лекаркай пры двары султана Мустафы. От ведаеце, што цікава, тады мужчыны, нават лекары мужчыны, не маглі наведваць гарема. З другого боку, жанчыны, мусульманкі, не мелі права лекаваць мужчын. А тут была такая ситуация. Лекарка, вот, она все жыццё зарабляла, вот, но против своих этих авантур, найперш лекарской этой справой, лекарка, христианка, могла лекаваць и султана, и его сестер, и могла лекаваць гэтых жанчын, што былі у султанаў в гареме. Вось. Ну і там яе як бы вядомы нам шлях і завяршыўся у 1760 годзе. Яна вырашыла, што прыйшоў час ёй здзейсніць яшчэ адну сваю вандроўку, можа быць, замаліць грахі свае і здзейсніць паломніцтва ў святую зямлю. Хацела наведаць Егіпет і Палестыну. І пасля 1760 года лёс Саламеі Регіны Русецкай-Пельштыновай, на жаль, нам ужо невядомы. Але засталіся яе напісаныя па-польску мемуары, па-польску, але з безліччу беларусізмаў, з прыказкамі там, прымаўкамі, з нейкімі рэцэптамі з беларускай народнай медыцыны. І выйшлі гэтыя авантуры майго жыцця, вот, як яны называюцца у наш час ужо, выдавецтва мастацкая літаратура у 90-е гады. Вот это ў цэнтры партрэт аўтаркі той, які мы там ва ўзбуенном фармаце бачылі. Ну і мне выпала быць рэдактарам гэтай кнігі. Вось. І хочу вам сказаць, што яна вельмі хутка знайшла свайго чытача, і ў рэйтынгу газеты «Наша Ніва» на некалькі месяцаў трымалася там на першых пазіцыях як бестселлер. І потым авантуры майго жыцця былі перавыдадзеныя ў серыі «Моя беларуская кніга». Вот, гэта ўжо ў 21 стагоддзі. І можна набыць яшчэ гэтую кнігу, а таксама можна яе пачытаць у інтэрнэце, зайшоўшы на сайт камунікат.орг. Вот, і там як бы вот таким чынам працягнецца наша сённяшняя размова. Там вы знойдзеце і том гэтых вот твораў Францішкі Урсулі Радзівіл. Ну, вот такія вот у нас былі сёння гераіні незвычайныя, і дзякуй вам вялікі.